чаму беларусы паводле Лукашенко нібыта ў 2 разы багацей жывуць, ну і сапраўды статыстычна ВУП падвоіўся за гэты час на душу насельніцтва, а нараджаем менш. Ну, я думаю, што таму, што няма вось такой прамой сувязі паміж асабліва валавым унутраным прадуктам і нараджальнасцю. Ну, я думаю, што калі вось зараз нейкі корэспандэнт можа выйсці на менскія вуліцы і спытаць людзей, які зараз у нас валавы ўнутраны прадукт, вельмі мала людзей адкажуць, бо звычайныя людзі, сем'і не мысляць вось такімі макраэканамічнымі паказчыкамі, але яны ведаюць сваю заработную плату, свае прыбыткі і як яны могуць іх размеркаваць, як яны могуць на іх жыць. А вось такія макраэканамічныя паказчыкі, ну гэта дакладна не тое, што у людзей у галовах. Але я думаю, што розніца паміж Беларусью ў 2015 годзе і Беларусью ў 2025 вельмі вялікая. І вось гэты ВУП, гэта ну, дакладна не ў першай дзясятцы, а можа і не ў першай сотні таго, што адрознівае Беларусь праз 10 гадоў. Я думаю, мы разумеем, што гэта ўжо дзве розных Беларусі. І перш за ўсё яны розныя, бо зараз у людзей няма адчування бяспекі, няма даверу да будучыні, няма нейкай стабільнасці. І прычым тут ВУП, ну як бы ён нічога тут зрабіць з гэтым не можа. Ну, урадоўцы і Лукашенко, далучаючыся да іх, таксама тлумачаць гэта тым, што цяпер нібыта маладыя людзі, дакладней маладыя жанчыны спачатку хочуць атрымаць адукацыю, кар'еру, дастатак, ну, банальнасць, пра которую яшчэ 15-20 год таму все гаварылі. Ну, але як бы там не было, а пасля толькі дзяцей, вось спачатку кар'ера, пасля дзеці. Ну, і вось менавіта гэтая захада павінна вось скіравана нібыта быць да гэтых жанчынаў, ну ці мужчынаў, калі яны асноўныя будуць апекунамі. На вашу думку, вось наколькі гэта ёсць сапраўды прычына, вось гэтая з'ява, прычына ў тым, што беларускі менш нараджаюць? Ну, то бок кар'ера. Ну, давайте разбяром. Да, так, давайте разбяром. Я думаю, што само слово кар'ера тут нават не вельмі падыходзіць. Гэта хутчэй такая маніпуляцыя. Гэта вось жаданне, я бачу, як жаданне нават абвінаваціць сучасных маладых жанчын, што вось як быццам яны там нейкія кар'ерысткі, што вось яны думаюць там не ведаю пра грошы, пра пасады, пра свае амбіцыі. А на маю думку, гэта вельмі здаровы падыход, бо жанчыны нясуць адказнасць за сваіх будучых дзяцей. І якраз яны хочуць, вось калі ёсць магчымасць, ну як бы замацаваць за сабой і працоўныя кампетэнцыі, і працоўнае месца, ну і скласці хаця б нейкі падмурак для сваіх будучых дзяцей. Таму я б вось такія паводзіны, ну як бы наадварот ухвальвала бы і гаварыла, што гэта прыкмета вельмі такога адказнага бацькоўства, адказнага мацярынства. Так, давайте менавіта пра вось гэты захад як бы ўрада. Канешне, ён разлічаны перш за ўсё на жанчын, бо менавіта беларускія жанчыны у абсалютнай большасці выпадкаў выходзяць, бяруць гэты дэкрэтны адпачынак, догляд за дзіцём. 98-99% тых, хто даглядае дзяцей да 3 гадоў, гэта менавіта жанчыны. І я думаю, што з аднаго боку так, гэта больш справядлівая мера для тых беларускіх жанчын, якія набылі добрую адукацыю, якія працавалі, якія, можа, даволі добра зараблялі перад тым, як яны пайшлі ў дэкрэт. Але ці можа гэтая мера глобальна павысіць нараджальнасць у краіне? Ну, вядома, не. Бо, па-першае, сам гэты адпачынак, ну, ён вельмі вялікі па доглядзе за дзіцём, 3 гады, але гэта толькі 3 гады. Вось якраз перада мной гаспадар Кныровіч гаварыў пра польскі досвед, калі дзяржава выплочвае да
таго, як дзіцю споўніцца 18 гадоў. Усё ж такі гэта вялікая розніца. Ну, 3 гады, ну, як бы, ну, зразумела, што як бы там могуць быць меншыя выплаты, але яшчэ раз, гэта толькі 3 гады. Ну, Ну гэта і толькі на памперсы. па-другое, Да так, безумоўна. І глядзіце, мы ж яшчэ зараз не ведаем, наколькі гэтыя выплаты будуць большымі. Яшчэ не далі дакладных, значыць, гэтых выкладак. Ну, сказалі, што як бы меншымі яны не будуць толькі большымі, але максімальна гэта сярэдняя заработная плата па краіне. Ну, канешне, ёсць жанчыны, якія зараблялі і больш, чым гэта сярэдняя заработная плата. І яны ў любым выпадку будуць у дэкрэце атрымліваць менш, чым яны зараблялі. Таму, ну, мне здаецца, што гэта лепей, чым было, але, ну, кардынальна гэта дакладна праблему не вырашыць. Бо яшчэ раз, праблема не ў грошах. Праблема ў тым, што няма бяспекі, вось гэтага базавага давера да дзяржавы, няма упэўненасці ў заўтрашнім дні. І, ну, яшчэ раз, у 25-м годзе, у там сённяшні дзень, я думаю, што шмат хто з тых, хто можа, хацеў бы, хоча дзяцей, альбо адкладаюць, калі ёсць такая магчымасць, а то у тым ліку эмігруюць у іншыя краіны і нараджаюць дзяцей там, на жаль. Спадарыня Ірына, пагаджуся з вамі, што, можа быць, для жанчыны, якая збудавала кар'еру, вось такая сітуацыя, што нам будзе атрымліваць адсотак ад свайго заробку лепшая, чым мець гэтую 1000 рублёў, прапанаваную дзяржавай, але з іншага боку, тэндэнцыя па змяншэнню нараджальнасці агульная для нават еўрапейскіх краінаў. Пра што кажуць гендерныя даследаванні? Магчыма, які кошт плаціць жанчына, калі яны сыходзяць у дэкрэтны адпачынак, і чаму менавіта для паспяховых жанчынаў сыход у дэкрэт каштуе часамі больш пры вяртанні на працу, чым для тых, хто не збудаваў яшчэ кар'еры? Да, так і ёсць. І вось гэты доўгі дэкрэтны адпачынак, 3 гады, які беларуская дзяржава заўсёды пазіцыянуе як такую вельмі такую важную сацыяльную ільготу. На самой справе яна мае, ну, як бы адваротны бок, бо за 3 гады, калі жанчына ў дэкрэце, ну, на працы шмат што змянілася. Прыходзяць новыя тэхналогіі, змяняецца рынак, змяняюцца там кліенты і гэтак далей. І жанчына, калі і наогул, калі жанчына плануе пайсці ў дэкрэтны адпачынак, ну, яна становіцца не такой каштоўнай працаўніцай для сваіх працадаўцаў. Бо у той самай сітуацыі працадаўца, вось калі будзе выбар паміж маладым мужчынам і маладой жанчынай, і працадаўца будзе разумець, што хутчэй за ўсё гэтая жанчына на цэлых 3 гады пойдзе ў дэкрэтны адпачынак, а можа, калі ў яе будзе больш дзяцей, можа і больш, чым на 3 гады, ну, зразумела, гэта як бы вельмі незручна для гэтай арганізацыі, для прадпрыемства. І таму вельмі важная мера – это, ну, як бы падзяленне абавязкаў паміж мамай і татам. Вось я калі пачала гаварыць пра тое, што ў 98-99% сітуацыі менавіта жанчына ідзе ў гэты адпачынак па доглядзе за дзіцём. Ну, вось гэта і ёсць адна з прычын менавіта нізкай нараджальнасці. Бо, глядзіце, у нас нават зараз як бы самыя добрыя... Я вам войду ў слова, выбачайце, але я вот конкретно хацеў бы удакладніць. Так, а што тады мужчынам? Як змяніцца, што рабіць, каб эту нараджальнасць павысіць? Так, бо мы тут усе праблемы ўжо вакол жанчын абмеркавалі окей, бо у нас одна хвілінка застаецца, так? Вось, я цалкам згодная, без мужчын мы тут сітуацыю не выправім. Бо калі мужчына будзе разумець як бы сваю місію як дапамога жонцы, то тады
мы ситуацию кардынальна не выправім. Сітуацыя выправіцца, калі мужчына і жанчына будуць дзяліць гэтыя абавязкі. Калі і мужчына будзе ісці ў частку гэтага дэкрэтнага адпачынку. Калі мужчына возьме на сябе там не некалькі гадзін у тыдзень пагуляць з дзіцём, а возьме як бы тую ж самую адказнасць за дзіця, якую нясе жанчына. І вось, а сёння, калі жанчына разумее, што хутчэй за ўсё дзіцё будзе перш за ўсё яе адказнасцю, а муж у лепшым выпадку будзе дапамагаць, ну тады, канешне, яна 100 разоў падумае, ці трэба нараджаць дзяцей, бо у яе будзе гэты мацярынскі штраф, ёй будзе значна складаней у прафесійным жыцці, але яшчэ яна будзе мець другую і трэцюю змену дома, бо як бы гэта яе абавязак. Ну вось, калі мы зменім гэтую сітуацыю, тады, напэўна, і нараджальнасць будзе вышэй. Спадарня Ірына, амаль канец у нас ужо, але не магу не запытацца, калі так ужо падсумаваць, давайте все падсумуем. Калі б сёння вам трэба было прапанаваць ураду не там нейкую прапагандыстку, а вось рэальную дэмаграфічную палітыку, якія 2-3 рэчы ўжо б маглі б даць эфект? Перш за ўсё, змяніць атмасферу ў грамадстве. Каб не было гэтага страху, не было рэпрэсій, не было неўпэўненасці ў заўтрашнім дне. Каб людзі глядзелі ў будучую з аптымізмам. Гэта першае. Па-другое, гэта, канешне, інфраструктуру, развіваць інфраструктуру для сямей з дзецьмі. Гэта тыя ж самыя дзіцячыя садкі. Гэта транспарт зручны для бацькоў з вазкамі. Гэта дзіцячыя пляцоўкі, там сеці бясплатных дзіцячых паслуг і гэтак далей. І трэцяе, гэта ўцягванне мужчын у адказнае бацькоўства. Гаварыць пра тое, што дзеці гэта не толькі жаночы праект, гэта ўзаемны праект, і адказнасць павінна быць узаемная.